спявали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И с покорой кланялись все ему, отдали пошану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Обвестил ангел святый об чудах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сёння у 6-й раз у касцёле адзначаем нядзелю Божага Слова, установленную папам Францішкам у верасні 2019 года. Сённяшняе святое пісанне засяроджвае нашу ўвагу на важнасці і сіле Слова Божага і на выкліку, якое яно ставіць перад намі сёння. Праз Божае Слова Бог становіцца прысутным сярод нас. Каб гэта здарылася з намі, мы запрошаны прыслухацца да Слова, прыняць яго ў нашае сэрцы, а потым рэалізаваць яго на практыцы ў жыцці. Ахвяра святой імшы складаецца за памерлага Антона Скварчэўскага. Просім, каб добры Бог прыняў яго да свайго валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую завсёды анёлов и святых, вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу,
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, керуй нашим життем поводле Твоей воли, как мы в имя Твоего умилованного Сына были щедрыми на добрые учинки, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амин. Читання книги Неемії. У тыя дні прынёс святар Эздра книгу Майсеевага закону у першы дзень 7-га месяца на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад воднаю брамай, ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народа былі уважлівыя да кнігу закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на здробленым драўляным узвышэнні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, а стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благаславіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: Амен, Амен, падымаючы рукі свае, і кланяліся, і падалі на калені, тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закона Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. І тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ім Неемія: Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць Пана – гэта моц вашая. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Слово Твоє, Пане, дають життя вічне. Словы Твои, Пане, дают житию вечное. Закон Пана досконалый, умацовывает душу. Свечение Пана верное, и оно дает мудрость простым. Словы Твои, Пане, дают житию вечное. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Наказ Пана ясный просветляет очи. Словы Твои, Пане, дают житию вечное. Боязнь Божия беззаганная и вечно тревает. Присуды Пана правдивые и все справедливые. Словы Твои, Пане, дают житию вечное. Няхай словы моих устнов и думки моего сердца будут досподобы Тебе, Пане, моя скала и мой откупитель. Словы Твои, Пане,
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, як тіло одно, але має шмат часток, які, хоч і шмат, складаються одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом охрещені у одно тіло. Юдеї ці греки, невольники ці свободні, і усі напоєні одним духом. Тіло – гэта не одна частка, але шмат. Калі скажа нога, я не рука, таму не належу да цела, то ці ж яна не належыць да цела. Калі скажа вуха, я не вока, таму не належу да цела, то ці ж яно не належыць да цела. Калі ўсё цела – гэта вока, то дзе ж слых? Калі ўсё слых, то дзе нюх? Цяпер жа Бог змясціў часткі, кожную паасобку ў целе, як захацеў. А калі б усе былі адной часткай, то дзе цела? Цяпер жа частак шмат, але цела адно. Не можа вока сказаць руцэ: ты мне не патрэбна, ці таксама галава нагам, вы мне не патрэбныя. Але ж часткі цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. Тыя ж, якія нам здаюцца больш непачэснымі ў целе, мы больш ушаноўваем, і нашы непрыстойныя маюць больш прыстойны выгляд, бо нашым прыстойным гэтага не трэба. Але Бог сфармаваў цела, даючы ніжэйшым больш пашану, каб не было падзелу ў целе, каб усе часткі рупіліся адно аб адной. Таму, калі церпіць адна частка, церпяць з ёй усе часткі. Калі прастаўляецца адна частка, з ёй радуюцца ўсе часткі. Вы ж цела Христове, а паасобку – часткі. Адных Бог паставіў у касцёле найперш апостоламі, другіх – прарокамі, трэціх – настаўнікамі, потым даў моц, потым дары аздараўлення, дапамогі, кіравання, розныя мовы. Ці ўсе апосталы, ці ўсе прарокі, ці ўсе настаўнікі, ці ўсе цудатворцы, ці ўсе маюць дар аздараўлення, ці ўсе гавораць мовамі, ці ўсе тлумачаць. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Он намастил меня вешать добрую новину Богим, послал меня вешать вызволение полонным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Лукі. Паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбыліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочцам і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе ўсё па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Jesús вярнуўся ў моцы духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе славілі яго. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні у сінагогу і ўстаў, каб чытаць. Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана.
Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў. А вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваны на яго, і ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Сённяшняе Евангелие описывае важны момант у служэнні Езуса. Чытанні Святого Пісання засяроджваюць нашу увагу на важнасці і вызваляючай моцы Божага Слова. Чытанні заклікаюць нас слухаць Божае Слово і прымаць яго ў сваё сэрца, а затым рэалізаваць яго на практыцы ў нашым жыцці, вызваляючы сябе і іншых ад усіх відаў няволі. Пачутае намі Евангелие опісвае, як у суботу Езус стаў перад людзьмі ў сінагозе свайго роднага горада Назарэта, чытаючы і тлумачачы тое, што Ісая прарочыў пра Месію і пра яго місію. Езус сцвярджае, што гэта ён пасланы абвяшчаць добрую навіну убогім, пасланы абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, выпусціць спакутаваных на свабоду, абвясціць год ласкі Пана. На вялікае здзіўленне жыхароў Назарэта Езус абвяшчае, што прароцтва Ісаі спаўняецца ў той самы момант, таму што прарок прадказаў і апісваў місію і служэнне менавіта Езуса. Місія Езуса заключалася ў тым, каб даць вызваленне кожнаму, хто будзе слухаць яго добрую навіну, прымаць яе і ёю жыць. У евангельскім урыўку мы пачулі, як Езус разам з групай сваіх вучняў удзельнічае ў суботняй малітве у сінагозе. Сінагагальная літургія слова грунтавалася на 7 чытаннях. Першыя 4 былі ўзятыя з закона, або, як яго называлі габрэі, з Торы, або, як мы кажам, з Пяцікніжжа, за якімі ішлі тлумачэнні равіна, які быў настаўнікам закона. Другая група з 3 чытанняў, узятых з прарокаў, магла быць прачытана і растлумачана любым абрэзаным мужчынам, старэйшым за 30 гадоў. Менавіта ў гэтай другой якасці Езус чытаў і прапаведваў урывак з кнігі прарока Ісаі. Паколькі Езус не належаў да сям'і Аарона, ён не мог быць габрэйскім святаром. Але як папулярнаму светскаму настаўніку яму далі магчымасць прачытаць і растлумачыць частку з кнігі прарока Ісаі. Жыхарам яго малой радзімы было цікава паслухаць гэтага цесляра, які вырас сярод іх і чыніў цуды па ўсёй Галілеі. Людзі, якія пачулі суботнюю пропаведзь у Назарэце, першапачаткова, як можна зразумець, прынялі яе станоўча і дзівіліся словам ласкі, якія выходзілі з вуснаў Хрыста. Але працягам пропаведзі слухачы былі шакаваныя. Напамін пра тое, што Бог пасылаў прарокаў не толькі да народу абранага, але і да язычнікаў, выклікаў лютасць, хоць прыведзеныя прыклады былі ўзятыя з добравядомых слухачам кніг Пісання. У тую суботу адбылася адна з першых спробаў расправы з Хрыстом. Назарэцкія землякі Езуса, якія моментальна сталі абвінаваўцамі, відаць, здаваліся сабе цалкам пабожнымі, бо выконвалі прынятыя нормы. Мы запрошаны прыняць свабоду Хрыста, жыць ёю і перадаваць яе іншым. Як члены містычнага цела Хрыста мы ўдзельнічаем у вызваленчай збаўчай місіі Езуса.
Аднак мы зняволеныя грахом, і Езус нам патрэбны, каб нас вызваліць. Мы запрошаны зрабіць чытанне і вывучэнне Бібліі часткай нашага штодзённага жыцця. Чытанне Бібліі дазваляе нам лепш пазнаць Езуса і палюбіць Яго. Таму трэба вылучыць час раніцай або вечарам для чытання часткі Бібліі, аддаючы перавагу Евангеллю. Гэтае чытанне можа стаць неад'емнай часткай нашай вечаровай сямейнай малітвы. Трэба заахвочваць дзяцей чытаць Біблію, а дарослым тлумачыць прачытанае. Нам неабходна чытаць Святое Пісанне як кнігі, натхнёныя Богам, якія вучаць нас пра Бога і пра тое, як мы запрошаны жыць. Мы таксама пакліканы запрасіць Божую ласку дапамагчы нам у інтэрпрэтацыі прачытанага. Бог можа даць нам натхненне, каб мы маглі зразумець тэкст і плённа прымяняць яго ў жыцці. 5-10 хвілін, прысвечаныя чытанню Пісання кожны дзень, дазволіць лёгка прачытаць увесь Новы Запавет як мінімум 2 разы на год. Звычайна той, хто кепска ведае турыстычныя маршруты, карыстаецца картай. Збіўшыся з дарогі, ён разгортвае аркуш паперы і шукае назву месца, дзе знаходзіцца. Калі ён можа знайсці сваё месца на карце, ён больш не заблукаў. Палец бегае па назвах, напісаных маленькімі літарамі, пакуль не трапляе ў неабходную кропку. Тады вандроўнік вызваляецца ад напружання, якое ўзнікае ў выніку страты. Усе мы памыляемся, але Бог даў нам карту жыцця, святую кнігу. Чым часцей мы параўноўваем сваё бягучае месцазнаходжанне з кропкамі на гэтай натхнёнай карце, тым менш шансаў заблукаць і прапусціць пункт прызначэння. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога. Неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, народженага, а не створенага, присутнага Айцу, праз якого ўсё сталося. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Разам з Jesусам Христом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім касцёле, узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлага Антона Скварчэўскага, каб як зерня, кінутае ў зямлю, прынес
Принес ён багаты плён у небе. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божае Слово вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Милосердный Боже, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе ўчыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён. Праз Христа, Пана нашага. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы был мизерный, марный, в темры без Тебе блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе разом, Твою величие, могутность вечно там хвалить. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костюлу. Пане наш Боже, прыmi ласкавыя свяці гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакраментам збаўлення праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Марыі Дзевы, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё ўваскрасенне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць у воскресенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, яки бяреш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки
на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, подари нас упокоим. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варта, каб ты увайшоў да мяне. Выдохли тело мое у келиху, моя кровь, тело мое, я отдаю за вас, а кровь моя, вось плата за ваш грех, бярыце, ешце, памяць пра мяне, бярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Ламайце хлеб, из келиха выпейте завиту кровь для откупления векин. Свое житье ахвяровал с любови, взял на себе кару за наш грех. Бярыце, ешце, памяць пра мяне, бярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Выдохли тело мое у келиху, моя кровь, тело мое, я отдаю за вас, а кровь моя, вось плата за ваш грех, бярыце, ешце, памяць пра мяне, бярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне.
Помолимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, падтрымліваючы Твою животворчую ласку, мы заўсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашага. Амин. Святый Архангеле Михале, Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю воска небесного, моцою Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по свеце. Амінь. присядьте, калі ласка, паслухаем аб'явы. На гэтым тыдні ў аўторак успамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла, у пятніцу успамін святога Яна Боска, святара. У нядзелю свята ахвяраванне Пана, так званыя грамніцы. Святая імша ў стоўцах кожны дзень у 9:18, толькі ў сераду раніцай у 9 гадзін, а ў суботу ў 9:19. У нядзелю святая імша, як заўсёды, у 11:18. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі па суботах у 18 гадзін. Трансляцыя ёсць на Ютубе. Не забываемся, што на гэтым тыдні маем набажэнствы, звязаныя з першымі чацвяргом, пятніцай і суботай. Дзякуй за ахвяраванне на працы ў касцёле і капліцы. Каляда, пастырскія наведванні на наступным тыдні. Я буду калядаваць у сераду і чацвер у доме нумар 8 па вуліцы Цэнтральнай, у пятніцу дом нумар 11 па вуліцы Цэнтральнай і дамы па вуліцы Ленінскай, нумар 77, 79, 164А. У суботу дом нумар 8А па вуліцы Цэнтральнай. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак на вуліцах Галаўскога, Калгаснай і Савецкай. Пра далейшыя пастырскія наведванні ксяндзом Ігарам паведамім у суполцы ў Вайберы. Перад наведваннямі ўсім будуць тэлефанаваць. Хто хоча прысвяціць сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдне сказаць пра гэта, калі вам будуць тэлефанаваць наконт каляды. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш». Таксама першы ў гэтым годзе нумар часопіса «Дыалог», новыя настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншыя. Ёсць яшчэ некалькі календароў, гэта ўжо апошнія. Калі хто яшчэ не купіў, можна зрабіць гэта сёння. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Фабиянин наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях спавлення покажи, край
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Amen.